Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашем Доброранку! А навошта вам подушки? Будете спать подчас доброранка? А вось і не отгадал, разумник! Мы показываем веселую зарадку. Узбівання подушек – цудоўнае практыкаванне, якое дапамагае прачнуцца і настроіцца на бадзёры лад. Сапраўды. Дзень трэба пачынаць з зарадкі. А калі яна будзе яшчэ і вясёлай, атрымаецца двойная карысць. С подушкой можно придумать разные практикования. Толькі асцярожна, каб незнарок што-небудзь не разбіць. Яшчэ вельмі карысным будзе самастойна заслаць свой ложак. Ох, бацькі будуць вельмі ўдзячныя і абавязкова нагадаюць, што вы ўжо сталі дарослымі. А гэта таксама невялікая зарадка. Можам нават паперакідвацца падушкамі. Праверым, хто з нас самы лоўкі. Такое практыкаванне можна зараз і прапусціць, таму што зараз надышоў час ранішняга мультфільма. А вось мультик ніяк нельга пропустить. Глядзім, сябры. Так, непарадак. Кася, які такі непарадак? Наш мультфільм паглядзелі усе, акрамя адной асобы. Гэта хто яшчэ не любіць мультфільмы ў добраранку? Зараз раскажу. Гэта моя сяброўка, але сёння зранку яна занятая вельмі важнай справай. А хіба можа быць якая-небудзь справа важнейшая за добраранак? Не можа. Але моя сяброўка выключэнне. У яе заўсёды важныя справы ў той час, калі ідзе добраранак. Кася, познаём нас со сваёй сяброўкай і раскажы, чым такім важным яна зараз займаецца. Глядзіце самі. Ведаеце, хто зараз прымае водныя працэдуры? Выдра! Нельга сказаць, якая роля ёй больш падыходзіць. Выдатнай спартсменкі ці вялікай жартаўніцы. Сапраўды, выдра не любіць сумаваць. Настрой яе заўсёды добры. У Беларусі выдру часцей за ўсё можна сустрэць у паўночнай частцы рэспублікі. Дакладныя каардынаты яе месцазнаходжання, рэкі і азёры, у якіх шмат рыбы. Выдры добра ведаюць, што рыба – гэта не толькі смачна, але і карысна. Многія могуць пазайздросціць звярам, таму што яны заўсёды ў цудоўнай спартыўнай форме, вельмі стройныя і энергічныя. Мамы выдры вельмі клапатлівыя, ні на хвілінку не выпускаюць з віду сваіх малых. І з першых дзён вучаць іх лоўка лавіць рыбу. Яшчэ выдра можа наладзіць сапраўднае прадстаўленне і запрасіць на яго усіх жадаючых. Жабкі першымі займаюць месца ў глядзельнай зале. Дакладней, на беразе ракі. Запрашаем усіх далучыцца да спектакля пад назвай «Паляванне на вужаку». У галоўнай ролі прыгажуня рачная выдра. Итак, глядзіце уважліва і паспрабуйце не міргаць. Выдра заўважыла вужак у вадзе, але сама вужака пра гэта нават не здагадваецца. Выдра спрабуе падплысці бліжэй, але робіць гэта непрыкметна. Жабка бачыць гэты спектакль, але толькі ніяк не можа папярэдзіць вужаку, каб тое было асцярожнае. Стылі плавання ў выдры непаўторныя. У адзін момант яна схапіла вужаку за доўгі хвост. Калі звычайны драпежнік адразу праглынае сваю ахвяру, то выдра не робіць такога. Яна можа трошкі пагуляць з вужакай, быццам з любімай цацкай. Жабка, якая сядзела ўвесь час і назірала за спектаклем, трошкі спужалася і вырашыла схавацца пад вадой. А выдра аб'яўляе антракт і выдаляецца на абед. А пасля абеду выдра будзе доўга наводзіць прыгажосць і вычышчаць сваю шубку. І на гэта ёсць прычына. Калі добра не пачысціцца, то шубка пачне прамакаць у вадзе. А выдры гэтага зусім не хочацца. Выдра, бывай! Да сустрэчы! Якая лоўкая гэта выдра? Толькі яна ўвесь час занятая важнымі справамі. Нават пагаварыць з сяброўкамі не можа. І я так разумею, што выдра прапусціць зараз яшчэ адзін мультфільм. Уху! Глеб,
гэта ты барабаніш, каб усе дзеці зараз прачнуліся? Ды нехата, я рэпетирую. Кася, хіба ты не памятаеш, што ў Глеба хутка канцэрт? Мы з табой на яго запрошаныя. Про канцэрт я, вядома, памятаю. Просто я не думала, што музыканты рэпетируюць усюды, дзе толькі магчыма. Вядома, я ж займаюся на ударных, таму выстукваю рытм усюды. О, Глеб, я упэўнена, што ў цябе самая гучная барабанная установка з усіх, што існуюць. Ну, не ведаю, што яна самая гучная, але пачуць яе можна здалёк. А мне цікава, які музычны інструмент самы гучны ў свеце? Сябры, што вы думаеце на гэты конт? Маё меркаванне такое. Гучна гучаць барабаны, труба і... Арган. Лесік, ты калі-небудзь чуў самы гучны арган? Вядома, я хачу і вас пазнаёміць з гэтым інструментам. У кнігу рэкордаў Гіннеса унесены самы вялікі і самы гучны арган, які знаходзіцца ў амерыканскім горадзе Атлантык-Сіці. І з чым можна параўнаць моц яго гуку? Калі гучыць гэты інструмент, то слухачам лепш прыкрыць вушы. Лесік, ты зараз жартуеш? Я гавару зараз вельмі сур'ёзна. Гук, які выдае гэты арган, такі моцны, што роўны шуму рэактыўнага самалёта. А такі гук можа нават пашкодзіць слых. Значыць, такі інструмент лепш слухаць не ў канцэртнай зале, а дзе-небудзь на адлегласці ад яе? Ці закрываць вушы. Галоўнае, каб музыкант не пакрыўдзіўся. А вось іграць на гэтым інструменце адзін чалавек не зможа. Гэта чаму? Таму што арган вельмі вялікі. Ён складаецца з 33 000 труб, самая вялікая з якіх дасягае 18 метраў. Таму арганісту патрэбны памочнікі. І яшчэ на аргане іграюць і рукамі, і нагамі. І яшчэ трэба дацягнуцца да кожнай клавішы. У інструмента нават ёсць уласнае імя. І якое ж цікава даведацца. Арган аўдыторыум. Прыемна пазнаёміцца, аўдыторыум. Арган увогуле вельмі цікавы інструмент. Спытайце у сваіх бацькоў, дзе знаходзіцца бліжэйшы да вас арган, і абавязкова разам паслухайце яго гучанне. А зараз давайце паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Хлопчыкі, а вы б хацелі пракаціцца верхам на... Кані? Я катаўся. Гэта даволі звыкла. Напрыклад, верхам на осліку. Так клоуны ў цырку катаюцца. Сам бачыў. А верхам на кракадзіле праехаліся? Не, да кракадзіла лепш не набліжацца. Ну вот калі ён выглядае спячым, на самой справе ён у любы момант можа шчокнуць вострымі зубамі. Ну і баякі вы! У мяне ёсць знаёмая чарапаха, якая нават пасябравала з кракадзілам. І цяпер кожны дзень катаецца на яго спіне. Вось і мяне сяброўка запрашае праехацца. Выбіраю, у які дзень завітаць у госці да кракадзіла. Кася, пакажы нам гэтага кракадзіла. Мы павінны ўпэўніцца, што ён цябе не праглыне. Калі ласка, гэта моя сяброўка і ён. Чарапаха сядзіць на кракадзіле быццам на плывучым камні. Ёй так зручна падарожнічаць і пры гэтым яшчэ і прымаць сонечныя ванны. Сапраўды, нейкі вельмі добры кракадзільчык. А гэта яшчэ што? Зялёны зубастык дазваляе чарапасе нават частавацца яго ежай. Такія выпадкі сяброўства чарапахі і кракадзіла час ад часу сустракаюцца ў прыродзе, асабліва калі жывёлы знаходзяцца разам у заапарку. Дык што, адпусцім Касю пакатацца на кракадзілы? Адпусцім. Толькі ўсё роўна будзь вельмі асцярожнай, не зваліся ў ваду і не патрапі ў пашчу. Не хвалюйцеся! Якраз пасля заняткаў і адпраўлюся ў госці. А зараз час жадаць усім цудоўнага дня. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце, яшчэ адзін мульцік ад Касі паглядзіце.